Вітаю усіх, хто дочекався нарешті, покуль у мене з'явилося світло. Ось, тому що проблеми були трошки з світлом, і зараз криху затримався, тому що я ще на ближче підсунуся на TikTok. Так само запускав трансляцію, тому знову такі, як то кажуть, мультиефір. Шмат функціональний. Так, ну, здається, все добре, все йде. Ну, гук я бачу, єсть. Все видатно. Вітаю у чаті, вже там без мене обмірковували, поки у мене були те саме відсутність електричності. Там і Дар'ї Кірі вітаю, і Наталі Поліщук, там пан Ікс десь бывали, збігали. Мабуть, повернется. Я бачу, що все є, я просто там проверил. Бо ще на TikTok, а у TikTok щось дивне, я ніяк не ну, зараз уже не буду виправляти, там адлюстровує чомусь адлюстровує віртуальну цю камеру, і там все таке адлюстрована картка у іншому накерунку лічби йдуть картей. Ну, хто ведає, той ведає. Так, щось цього чату я не бачу. Не бачу чату в этой самой ОБС. Має бути, але чомусь нема. Не виходить. Бачу, що ви пишете, але не виводить. Ну ладно, зробимо трошки інакше. Зараз літерально хвилиночку. Я все це зменшу у помірах, бо я без монітора, а на телевізорі не став вже виставляти монітор додатковий. На телевізор. Ні, чат я бачу, що тут він є. Його нема у мене у OBS. Я, звичайно, виводжу чат, щоб він був бачний на екрані. Ну і всім. Ну, і оттуль мені просто зручніше читати. Ось, але я тут трошки все не хочу працювати. Я там щось зміняв, і, напевно, треба було по-іншому там переробити. Ну, добре, зараз уже не буду переробляти. Просто ховаю, приберу. Так. Ну і трансляція йде на TikTok, тому можна писати і у TikTok, якщо ви є у TikTok, і на YouTube. Так, давайте. На початку я розповіду, чому так довго не було. Здається, що ось світло і так далі. Все просто працює, тому що у мене є, якби, чим запитати, скажімо так, мою апаратуру. Ось той же ноутбук, той же роутер. І так же само працює у Kyivstar. Працює Kyivstar. У Kyivstar так само є, там стоїть десь там у підвалі стоїть акумулятор, мабуть, там ті кафло якое-небудь, що-небудь таке стоїть, і воно там так само підзаряджає великий там роутер. Любо так само вітаю у чатику. Давно не бачили, до речі. Ось, і звичайно, його вистачало, на початку було там на 1,5-2 години, зараз уже там майже на 3 з нечим години його вистачило, але все одно електричність ГТ закінчилася, і якраз десь за хвилин за 20 до початку стріму, який мав стартануть о 20:00, ось, але скончився інтернет. А робити на інтернеті, які, скажімо так, мобільні сітки, з тим все ще горше. У мене навіть не загрузилося додаток Ютуба, не загрузився, щоб я мог попросту навіть коментар який-небудь написати, що за того, що світла нема, я не можу нічого зробити. Ось можна було, звісно, там поїхати у який-небудь там Макдак, стать там коли якого-небудь Макдаку, KFC там, чи того самого Доміноса якого-небудь, і оттуль стрімити, але, ну, я ж не Зеленський, що там кожен день обов'язково маю виходити у ефіри. Ось, ніхто не помер, я сподіваюся.
Ну, Тимуру прасцей рабіць, таму што Тимур жыве ў цэнтры, і там ўсё ж такі збольшага жывуць людзі, якія могуць сабе дазволіць усялякія штукі і затым сачаць. Там генератары, я ўпэўнены, працуюць пад вышкамі мабільнай сувязі. А у мяне тут што тут у мяне на баршчаде? Што тут для каго тут гэтую вышку-то генератар заводзіць пад гэтай вышкай, каб тут мабільная сувязь была для гэтага, для магазіну разліўнога піва рабіць, каб у іх там гэты тэрмінал працаваў. Ну, гэта несур'ёзна. Тут няма ніякіх стратэгічных аб'ектаў, таму сюды нічога не ляціць, і таму тут і святло такое. І сувязь таксама. Першыя 2 гадзіны яна ёсць, яшчэ больш-менш можна там з тэлефону штосьці рабіць. Але праз 2 гадзіны, калі там не з'яўляецца электрычнасць, ну тут просто нічога немагчыма зрабіць. І ось пан Ікс якраз з'явіўся, і вітаю пана Ікса таксама у нас зноўку у чаце на Ютубе. Выбачце, так, буду час ад часу піць, і час ад часу буду яшчэ гэтых камароў ганяць. Яны тут лётаюць і дакучаюць вельмі моцна. Не столькі сваёй прысутнасцю, колькі сваімі гукамі, якія яны выдаюць. Так, ну і раз тут асноўны, скажем так, кантынгент сабраўся, давайте пачнем з такіх міжнародных, скажем так, падзей. Дарэчы, ось трывога была якраз падчас таго, як не было электрычнасці ў мяне. І там все добра ў Кіеве, трошкі там у Абалонскім раёне, трошкі там балкон у кагосьці падгарэў. Але гэта, ну, параўнанні з тым, што адбылося ў Дніпры, напрыклад, ну, гэта увогуле можна лічыць, што нічога не адбылося. Таму все добра. Нягледзячы на тое, што стрым я пачынаў пад гукі сірэны, але у вас там яе, напэўна, не было чутна, таму што працуюць праграмкі усялякія з там падаўленнем шума. Ось адразу можаце накідваць якія-небудзь пытанні ці тэмы, якія б хацелі абмеркаваць, калі яны не запісаныя ў шапцы, у назве эфіру. Вітаю таксама на Ютубе Варшаўская ТЦК. Ось, таму накідвайце тэмы, пытанні, пра ўсё паразмаўляем, калі там гэта на тэму, якую мы абмяркоўваем, то падчас абмеркавання тэмы, калі не, тады і там пасля ўсіх астатніх тэмаў мы пра гэта пагаворым абавязкова. Я нічога не забуду, яшчэ не настолькі стары. Так, ну і пачнем з міжнародных навінаў. Гэта адна з такіх самых цікавых, гэта дэбаты, якія адбыліся у Злучаных Штатах Амерыкі. Ось дэбаты паміж Байденам і Трампам. Ну, калі так параўноўваць, скажем так, з тымі дэбатамі, прынамсі, якія я, ну, плюс-мінус, ну, не ў прямым эфіры, а там нейкія ўрыўкі бачыў, гэта дэбаты на стадыёне паміж Зеленскім і Парашэнкам. Калі параўноўваць дэбаты Трампа і Байдена, выглядала вельмі сумна. Вельмі неяк сумна, быццам бы нейкі там, як баскетбол, ці там які-небудзь іншы від спорту ў Амерыцы падчас ковіду. Нікога нідзе няма, нейкая там студыя такая ціхая увогуле. Такое. Ведаеце, як там па зуме па якім-небудзь яны там дэбаты рабілі, а не шоу нейкае рабілі. Бо дэбаты гэта звычайна і мае быць нейкім шоу. Ось, і такое ўражанне таксама дваякае склалася, таму што быццам бы так знешне выглядала, што Трамп такі досыць бадзёры. Ось, і так ўсё добра кажа, і чутна яго таксама было добра. І знешне ўсё быццам бы на карысць Трампа, але калі браць там нейкія адказы, нейкія ягоныя заявы, нічога такога звыш разумнага насамрэч Трамп там падчас гэтых дэбатаў не казаў. І
все ягоныя адказы яны былі такія досыць размытыя і не заўсёды нават па тэме, калі можна так сказаць. Вось, про Украіну ніхто з іх шмат не казаў, таму што гэта незручнае пытанне. Ні для аднаго боку, ні для другога, таму што ні ты, ні другі не хочуць, скажем так, нейкага разладу, таму што і ў тых, і ў другіх ёсць прыхільнікі і той, і другой палітыкі датычна ўкраіны. Бо і сярод цих рэспубліканцаў ёсць тыя, хто жадае падтрымліваць Украіну там да апошняга, надаваць ей зброю і так далей. І таксама, як і ў Байдена, ёсць тыя, хто не вельмі гэтага жадае і там, жадае больш там сканцэнтравацца на нейкіх унутраных праблемах Злучаных Штатаў. Таму як бы на гэтую тэму асабіста не казалі, але выглядаў знешне. Вось так, калі не ўнікаць нават у сутнасць размовы, а проста глядзець там, ведаеце, гэтыя дэбаты так як на фоне. А большасць спажывачоў гэтых самых дэбатаў, яны, мабыць, так іх і глядзелі. Папросту там на фоне там пад які-небудзь півас там ці яшчэ пад што-небудзь, пад якую-небудзь справу. Папросту там дзесь на фоне гэтай, як раду. Ішлі гэтыя дэбаты, і там Трамп выглядаў значна лепш за Байдена. Ось потым там прэс-служба таго ж самага Байдена сказала, што там ён хварэў, таму ён так ціха казаў і не такі быў бадзёры, як, мабыць, хацелася бы і як ён, мабыць, ёсць насамрэч. Ось, але, скажем так, большасць спажывачоў і ўжывальнікаў гэтага кантэнту, ось гэтага кантэнту як шоу пад назвай «Дэбаты», ось, яны ўсё ж такі будуць на баку Трампа, папросту таму, што ён быў больш бадзёры, больш гучны, больш такі выглядаў, это асноўнае, выглядаў больш такім рашучым. Ось, хаця, па тым, што я бачыў, з тых перакладаў, якія я бачыў, не скажу, што ён там занадта ўжо быў такі разумны. Ён такі, ведаеце, як Арестович. Ён як Арестович, але які кажа не такім прытомным голасам. Не сеў, просто нейкую там час ад часу, папросту нейкую там ахінею, нейкую хуету, прабачце, як Арестович. Толькі што Арестович, он таким голосом таким, чтобы вот прямо слушаться. А Трамп, ён больш такі гучны. Вось гэта, па сутнасці, ўсё, што адрознівае яго ад Арестовича. У плане ідэяў тых слоў, якія ён спрабуе даносіць. Вось, таму ўсё гэта як бы сумна трошкі. Вось, але пры гэтым Трамп, дакладней, пры гэтым Байден заявіў, што не збіраецца ён сыходзіць з гэтых выбараў, не збіраецца там дэмакратычная партыя рабіць замену яго на каго-небудзь іншага, тому што там рабіць-то няма на каго, таму што ў большасці іншых там дэмакратаў у іх папросту там, калі ў Байдена яшчэ ёсць рэйтынг, у ўсіх астатніх антырэйтынг. Напрыклад, там хто там, той же Абама, напрыклад, ён антырэйтынг. А там, калі нават жонку Абамы ўзяць, яна пацягне той же самы антырэйтынг ад мужа свайго. І ў любым выпадку будзе антырэйтынг. А любы антырэйтынг гэта ўжо менш, чым будь-які іншы папросту рэйтынг. Таму ось так. Але выбары толькі ў лістападзе, а гэта яшчэ 5 месяцаў, яшчэ амаль паўгады. Гэта ліпень, жнівень, верасень, кастрычнік, лістапад. 5 месяцаў яшчэ да гэтых выбараў, таму там можа адбыцца ўсё, што заўгодна. І вось падчас там мерапрыемстваў, якія былі прысвечаныя там збору сродкаў на перадвыбарчую кампанію, Трамп вось гэтых сваіх донараў, якія фінансуюць дэмакратычную партыю, ад якой ён і высуваецца на выбары, сказаў, што ён будзе да апошняга удзельнічаць у выбарах і ён перакананы, што ён можа перамагчы. Калі Байден перакананы, што ён можа перамагчы, я не буду з ім спрачацца.
Ось, але, скажімо так, ёсць небяспека таго, што пераможа Трамп. Але, ну, звычайна, як бы, 50 на 50. Ну, як у той жанчыны з анекдота, якой запыталі, якая верагоднасць таго, што вы, калі выйдзеце вы з дома, вы сустрэнеце дыназаўра. 50 на 50. Ці сустрэну, ці не сустрэну. Ну і тут такая ж самая сітуацыя. Трамп або пераможа, або не пераможа. 50 на 50. Прыкладна так зараз выглядае палітыка ў Сполучаных Штатах. Так, почитаем, що ви тут накидали. Під час стадіону хоча б можна було попкорн поїсти. Американцям ще треба у нас повчити. Ну, насамрэч, дебаты гэта не нейкая там навукова-даследчая там перадача на тэлебачанні. Таму рабіць з яе менавіта такую навукова-даследчую, якую спрабавалі зрабіць амерыканцы перадачу, ну, гэта было не цікава. Нікаму і выглядала, мне падабаецца украінскае слово, выглядала жалюгідна. Я не ведаю, як гэта па-беларуску. Жаласліва, напэўна. Так, жаласліва. Але жалюгідна, ну, просто так, жалюгідна. Прям, ты прям адчуваеш гэта, настрой гэта жалюгідна. Ось, і выглядала гэта сапраўды жалюгідна. Ось, але гэта мае быць шоу. Таму што ну, для гэта і робіцца. Ну, узгадайце дэбаты таго ж Трампа з гэтай, як яе жанчынка гэта была, там, калі Трамп абіраўся, не памятаю, як яе Хіларі Клінтон, што ли? Хто там быў? Не памятаю, хто там быў, карацей, жанчына абалатавалася, і там яны і выходзілі пад нейкую там, пад нейкі рэпчык. Ну, гэта было шоу, а тут, ну, просто як, ну, реально, як быццам нейкія ковідныя часы, калі там усе там у нейкім там страху сидзяць, і там нікога няма, і пустая студія. І вітаю таксама. Ой, баюся прачытаць гэты нік у тыктоцы. Бенітез сам. Чалавек з іншай нейкай краіны, таму што напісаў на невядомай мне мове. Але вітаю любых людзей, якія мяне глядзяць. Так, от, Хіларі Клінтон, я ж казаў, што Хіларі Клінтон. І там, ну, і там сапраўды было шоу на гэтых дэбатах. Там было на што паглядзець. Яны, там нават спачатку, калі яны там пад нейкі рэпчык там выходзілі і адплясвалі, там адзін з адным ужо было зразумела, што да чаго там ідзе. Таму тут такое. Що ми будемо робити, якщо Трамп переможе? Ну, якби будемо жити далі, якщо Трамп переможе. Там, по-перше, невядома, што Трамп зробіць. Адзінае, што у чым можна быць перакананым, гэта у тым, што Трамп будзе ціснуць на Кітай. Таму што гэта просто, ну, калі можна так сказаць, антыкітаец. І кітайская эканоміка і так там зараз не ў самым лепшым сваім стане. А калі Трамп яшчэ абярэцца ў Сполучаных Штатах, там увогуле жах пачнецца. Бо Трампу прасцейка прасея там стала мацнейшай, але каб Кітай быў максімальна слабкім. Так, та нічога, донатити, підтримувати війська і жити далі. Ну, як я казав, що ну, нічого не зменіцца по сутнасці. Бо, ну, невядома, бо гэта ж самы Трамп, ён як, калі можна такое параўнанне, ён як флюгер. І невядома там, у які момант часу, які парыў ветра будзе там у яго ў галаве, і ў які бок там ён павернецца. Так, от тиктоці кажуть шипіть. Зараз я тут... Я не можу нічого зробити у тиктоці, тому що тут не можна обрати мікрофон. Зараз. Літерально...
Літаральна секундочку, я тут паспрабую що-небудзь зрабіць. А, все, я зрозумеў чаму, таму што ён бярэ гук з камеры. Чамусьці. Але мы зробім зараз не камеру, а мікрафон. І павінна стаць прям тупа-топ. Все, павінна быць нормально, як мне. Як мне проверка. О, добра. Ну, прынамсі, я чую. Ну-ка, там Дар'я Кірі у нас і там, і там. Ну, то, що адлюстроўвае надпісы, гэта я казаў у пачатку, як чутно стала ў тыктоцы. Ці лепш. Ну, гэта павінна стаць лепш. Калі што, я там яшчэ магу дадаць. О, нормально і нормально все. Бо я бачу там щось, ну, щось показывае і показывае. Трошки дадам моцнасці і все будзе добра. Ну, репіць, то, напэўна, якія-небудзь там іншыя наладкі ад мяне ўжо незалежныя, напэўна. Тут трэба капацца, все гэта пераправяраць, ну, не зараз. Так, павернемся да... Так, ну, в принципе, про гэта распавялі, про Спалучаныя Штаты паразмаўлялі. Так, і каментары на гэтую верні было краще. Так, зараз я тут... Так, ну я попросту гэта узмацненне прыбраў, якое я дадаваў. Спадзяюся, стала лепш. Калі што, так, пойдзе тык-ток. Там все равно ніхто не глядзіць гэта тык-ток. Так, і другой тэмай лічыцца ў мяне чарговае все адно шыпіць. Що я зраблю? Що я можу зрабіць? Зараз я поверну на веб-камеру. І попросту зраблю його мацнейшим. Вот так. І вже больше не буду нічого. Ну, бачу, що щось там зелененьке есть. Як дощ йде. Напевно, я тут нічого не можу з гэтым зрабіць. Могу тільки ось цішей зробити. Ось так зробіть, так як було. Так, ладно, все, не будем больше цароджуватися на TikTok, коли там тихо, ну, грамчей зробіть. Кому цікаво, ті на YouTube хай переходять. Эй, комары, блин. Так, санкции. Ну, тому що YouTube у мене ОБС-ка яна ўжо налаштована, а у гэтай TikTok, гэтай праграме, студыю TikTok, яна неяк невядома працуе. Таму ось так. Ну, ладно, мабыць, на тыдні я там што-небудзь паспрабую зрабіць гэта. Але дакладна не зараз. Санкцыі. Што датычыцца санкцыяў? Бо, напрыклад, на гэтым тыдні увялі санкцыі, Еўразвяз прыняў санкцыі яшчэ і супраць Беларусі. Все тыя санкцыі, якія працавалі супраць Расіі, якія былі калі-небудзь прыняты там супраць Расіі, зараз былі прынятыя
не прынятыя, а сцверджаныя яшчэ і супраць Беларусі. Так, інтэрв'ю прэзідэнта Украіны Володимира Зеленского. Будь ласка, там також питання про те, як закінчити війну. Ну, про те, як скончить війну, тут, ну, моє меркование, что скончить войну можно только в один способ. Это просто вызволить, физично вызволить Украину всякой нечисти. Все, что по-іншому, оно попросту не цікавить Росію. А все, что не цікавить Росію, ну, это не мае сенсу размаўляць про тое, на что ты не готовы пайсці. А Россия не готова пайсці на тое, как сказать, что царян, братан, я был неправ. Тому тут такое. А казаць можна што заўгодна. Ладно, павернемся да санкцыяў. Так што ж гэта за санкцыі, як яны працуюць? Па-першае, і самае, напэўна, галоўнае, што некаторыя беларускія банкі будуць адключаць ад сістэмы міжнародных пераводаў SWIFT. Ось, гэта азначае, што перавесці пэўныя банкі не змогуць выконваць пэўныя аперацыі. Так, ось, і все ж таки пасля свайго так, прамоушена Алла Целец вырашыла яшчэ павітацца. Ну, вітаю і вас таксама ў нашым такім невялічкім кам'юніці. Ось, што гэта за санкцыі? Па-першае, з самых такіх важных і цікавых санкцыяў, нават не столькі сама санкцыі, колькі ось гэта нейкія такія меры. Гэта тое, што, напрыклад, Расія дакладна ўжо не можа гандляваць на міжнародным рынку у далярах. То бишь все тавары, якія яна прадае ці набывае, ці паслугі, якія яна надае ці набывае у іншых краінах, якія падтрымліваюць гэтыя санкцыі. Разрахунак у гэтых адносінах эканамічных адбываецца не у далярах. Хутчэй за ўсё, бліжэйшым часам яшчэ і еўра да гэтага спісу падключыцца, калі ўжо не падключылася. Таму што гэта азначае? Гэта азначае, што даляры Расія і Беларусь у бліжэйшым часе не пабачаць. Бо асноўны прыбутак, асноўнае папаўненне, скажем так, гэтага самага валютнага фонду, гэта не толькі там драгацэнныя металы, але гэта і валюта. І вось гэтай самай валюты зараз не будзе ў Расіі і ў Беларусі. Таму што нават тыя ж самыя трактары, якія Беларусь там, напрыклад, прадавала у той же самый, напрыклад, Кітай, Казахстан і так далей, і прадавала за вольна канвертаваную валюту, то бишь даляры або еўра. Зараз яны не змогуць гэтага рабіць. І, напрыклад, з тым же Казахстанам трэба будзе гандляваць, там, я не ведаю там, у якіх там, якая там валюта ў Казахстане, але там з Індыяй, напрыклад, з Індыяй прыйдзецца там рупіямі разлічваць. Індыя будзе разлічвацца з Беларусю рупіямі. Ну, ці беларускімі рублямі. У Казахстане тенге. З Казахстанам можна будзе гандляваць тенге, або там расійскімі рублямі, што, в прынцыпе, в параўнанні з тенге, як па мне, тенге нават будзе так памацней валюта. Ось, таму гэта, хай гучыць гэта вельмі так быццам бы несур'ёзна, але насамрэч гэта вельмі сур'ёзная такая санкцыя, калі ты не можаш гандляваць за вольна канвертуемую міжнародную валюту. Гэта азначае, што ты набыць нічога не зможаш. Каго-небудзь за гэтую ж самую валюту. Напрыклад, якщо ти хочеш там набыць, напрыклад, у таго ж самага Китаю што-небудзь за што-небудзь, напрыклад, там, ты ж там нейкія запчасціны для дронаў, напрыклад, ці тую ж зброю. Ну, Китаю, напрыклад, расійскія рублі, ну нахуй не патрэбны.
увогуле нахуй не патрэбна. І таму Расіяй прыйдзецца сплачваць гэтыя вось рахункі або нейкімі іншымі таварамі, і там ужо курс будзе такі явно незручны для Расіі, але вельмі зручны для Китаю, напрыклад. Або сплачваць з гэтых самых сваіх нейкіх там, як кажуць, кубышак. І даставаць гэтыя самыя даляры гэтых самых кубышак, каб набываць тую ці іншую прадукцыю. Гэта ж тое ж самае, напрыклад, з тымі ж заводамі, які, напрыклад, нейкую сыравіну закупаюць за мяжой для сваёй уласнай працы. І калі яны раней закупалі іх гэтую сыравіну за даляры, зараз, калі гэтая сыравіна закупаецца ў краіне, якая падтрымлівае гэтыя санкцыі, Расія не зможа гандляваць з імі даляры. Прыйдзецца гандляваць у іншай валюце, якая не такая зручна. Бо індусы, напрыклад, там на пачатку вайны Індыя гандлявала за рупіі. І Індыі вельмі зручна, яны там надрукуюць гэтыя рупіі, там колькі ім заўгодна, там, скажем так, уліваць у эканоміку рупіі замест даляраў зручней. Тому што рупіі гэта рупіі, яны там толькі ў сярэдзіне краіны імі можна там разрахоўвацца, бо там на всялякіх міжнародных біржах там крыху іншы курс. Таму гэта вельмі істотныя такія санкцыі. І да таго ж міжнародныя всялякія пералікі таксама немагчыма рабіць банкам. Калі ты хочаш там нейкі нават вывесці гэтыя самыя грошы, там нейкія офшоры пакласці там на нейкія там швейцарскія рахункі або там кіпрскія, ты папросту не зможаш, таму што ты адключаны ад гэтай сістэмы SWIFT, міжнародных гэтых пераводаў, і ты не зможаш гэта зрабіць папросту. То бишь табе трэба будзе, каб вывесці, трэба будзе пераводзіць з цифровой валюты ў кэш і кэшам, чамаданамі вывозіць, потым там класці на рахунок. Анкл Хок таксама вітае ў чаціку на Ютубе. І таму, гэта вельмі ускладніць самае адмыванне гэтых самых грошай. Таму што будзе вельмі складана адмываць грошы, калі іх немагчыма будзе вывесці. Можна будзе вывесці толькі у выглядзе кэшу. Як там Расія хвалілася гэтай сваёй сістэмай, быццам нам не патрэбна, у нас ёсць сістэма, гэта МІР, якая, дарэчы, у Беларусі ўжо, здаецца, таксама працуе, бо карткі МІР, бачыў, прынамсі, некаторыя навіны працуе, гэта сінхранізавалі там нейкія сістэмы беларускія унутраных гэтых пераводаў з расійскай сістэмай гэтай МІР. Але такая сабе сістэма, насамрэч, і акрамя саміх расейцаў яна нікому не патрэбна. Ты расейцам яна там таксама вельмі патрэбная. І тое, што санкцыі, якія былі ўведзеныя на Расію, працуюць на Беларусь, і таксама станоўча, таму што памятаеце ж, хто тут, усе майже гледачы, хто зараз прынамсі тут на канале, украінцы, памятаеце гэтае даследаванне, калі яго можна так назваць, ткача з беларускай мяжы, і у якой колькасці там фуры праз беларускую мяжу мяюць. І не маем ніякіх перашкодаў, і ніякія польскія фермеры ім там не перашкаджаюць. Таму што Расія выкарыстоўвала Беларусь як краіну для абыходу гэтых самых санкцый. Таму што проста не ўсе санкцыі, якія былі накладзеныя на Расію, былі накладзеныя на Беларусь. І менавіта таму праз Беларусь Расія магла некаторыя санкцыі гэтыя абыходзіць. А зараз не зможа абыходзіць, таму што і на Беларусь наклалі тыя ж самыя санкцыі. Цікава, што зараз будзе адбывацца на польскай мяжы датычна гэтых фураў, пра якія рабіў свой рэпартаж ткач. І будуць яны
з такой же інтэнсіўнасцю ганяць праз польскую мяжу ў Беларусь. Ну, паглядзім, мабыць, знойдзецца яшчэ які-небудзь умоўны, скажем так, нават калі не той же самы ткач, які прыедзе на беларускую мяжу і захоча на гэта ўсё уласнымі вачыма паглядзець. Так, посчитаем, что вы тут понаписали. А взагалі багато беларусів виїхало до Польщі, до країн Балтії. Ну, виїхало шмат, але саме що цікаве, більше з їх і працягвае ездить у Беларусь. Там былі нейкія спрэчкі у літоўскім, здаецца, парламенце і патрабавалі дазволіць беларусам, якія уцякаюць з Беларусі, уцяклі ў свой час з Беларусі, у Літву, дазволіць ім часцей, чым один раз на паўгады наведваць Беларусь. Это ўвогуле было для мяне смешна. Тыя, хто ўцякалі, патрабуюць, каб ім дазволілі на умовах гэтага віду на жыхарства ездзіць часцей, чым раз на паўгады ў Беларусь. Это ўвогуле дзіку. Калі ты уцікаеш з Беларусі, ты ўвогуле не маеш чаго рабіць у Беларусі, якое нахуй часцей, чым раз на паўгады ездзіць у Беларусь. Ну, это попросту, ну, смешна, бо так, ёсць людзі, якія уцякалі, якім увогуле, як бы гэта Беларусь нахуй не патрэбна ў тым стане, у якім яна ёсць зараз. Ось, а ёсць тыя, хто, скажем так, пад шумок з'ехаў, атрымаў вось гэтыя самыя ВНЖ там і гэтак далей. Не выключна, дарэчы, што і шпіёны тыя ж самыя, агенты такія засланыя, это КГБшнікі пераапранутыя. Выехалі, і ўсё, ім трэба ездзіць. Яны там ездзіць, а зараз там увялі нейкія ліміты на езду гэтую самую, што нельга там так часта ездзіць. Калі можна так ездзіць, так на цэлым тут і від на жыхарства-то не вельмі-то патрэбны. Калі вы так часта ў Беларусі бываеце, жывіце ў сваёй Беларусі. Ну, што лагічна выглядае з боку літоўскіх уладаў. Ось, але пачалі жаліцца, што ось не можна так рабіць. І варта было б дазволіць беларусам часцей наведваць Беларусь з Літвы, маючы пры гэтым від на жыхарства на падставе таго, што у Беларусі ім загрожае небяспека праз пратэсныя дзеі ў 20-м годзе. Ну, такое сабе насамрэч. Так, Польща та країни Балти надіслали ліст до Європейського Союзу, в якому пропонують побудувати потужну лінію оборони на кордоні з Російською Федерацією та Білоруссю. Про це повідомила Reuters. Ну, про гэта ўжо давно казалі, і насамрэч там пэўныя платы і Літва, і Польшча пабудавалі, але гэта не зашкодзіла, напрыклад, тым же самым мігрантам забіць польскага памежніка. Была гэта навіна некалькі тыдняў таму. Падчас там несення сваёй службы на мяжы Беларусі і Польшчы польскі памежнік атрымаў там траўму галавы і у выніку загінуў. Ось таму. І, каб вы разумелі, там літаральна кожную гадзіну, ну, калі так парахаваць колькасць спробаў перайсці мяжу і падзяліць на колькасць гадзінаў у дабе дабавіць па-украінску, па-беларуску сотні, то там атрымліваецца, што літаральна кожную гадзіну штосьці адбываецца. Кожную гадзіну дзесьці на мяжы Беларусі і Польшчы адбываецца спроба перайсці гэтую самую мяжу. Ось, і калі ў 20-м гэта выглядала вау, там што тут адбываецца, міграцыйная крыза, гэтак далей, там Лукашенко, міграцыйная крыза, гэта трэба штосьці рабіць, там Пуцін зрабіць што-небудзь з Лукашенкам, міграцыйная крыза, зараз неяк усім пахую стала. Гэтых самых мігрантаў там не стала менш, яны там як дзейнічалі, так і дзейнічаюць, і ўжо нават ёсць першыя ахвяры сярод польскіх памежнікаў. Ось, таму гэта ніколі не скончыцца. З Літвой, дарэчы, тое ж самае.
мабуть, тільки що не так активно у Літву ломиться, але там так само ёсць плот на мяжы, хаця там, здаецца, просто большая частка мяжы, здаецца, з Польшчай, яна праз рэчку ідзе, праз Буг. Не памятаю, які там, здаецца, Буг. Просто Буг. Без геаграфічнай прывязкі на кірунку. Ось, і пэўная частка мяжы ідзе па Бугу, а нарэшце ж ты ж не пабудуеш плот. Ось там, дзе па зямлі ідзе мяжа, там пабудаваны плот. У палякаў 100%. Ось таму санкцыі будуць працаваць, а Расія праз тую ж самую Беларусь будзе ціснуць на Еўропу з гэтымі самымі мігрантамі і тым, што там адбываецца на мяжы. Так, я так разумею, що білоруси це розуміють, але нічого не роблять. Ну, ті білоруси, які зараз у Білорусі, там два варіанти. Або їм похуй, або супроводи вони відчувають себе у небезпеці. Бо, наприклад, тобто, коли там вибори вже були, майже 4 роки. 4 роки, як були вибори, у жнівні. Так, у жнівні. Треба було просто полічити місяць. У жніўні 20-го былі выбары і пратэсты былі пасля жніўня. І дагэтуль яшчэ знаходзяць людзей, які ў гэтых пратэстах прымалі ўдзел, записваюць гэтае пакаяльнае відэа і адпраўляюць людзей на калоніі. Ну, 2-3 гады, чаму б не. Танная працоўная сіла заўсёды патрэбна. Бо я вам нагадаю, калі вы не ведалі, у калоніях і ва ўсялякіх турмах людзі працуюць. І працуюць за копейкі. За копейкі працуюць. Але насамрэч, па факту гэтая праца каштуе значна больш. Таму лішнія працоўныя рукі за копейкі, ну, чаму б не. Так, ну, ще дочитать коментарі. Люди. Ну, а як думаєш, треба, ну, це шпіони, права людини, ну, якби і так, але коли ти сцвярджаєш, що твоєю підставою для отримання віду на жихарство або там статусу якого-небудь утікача, як, наприклад, ось я зараз потребую статусу утікача в Україні, ну, гэта означает, что мне небяспечна повертаться. Я не могу попросту повернуться. Ну, просто фізично. Ну, як фізично, я, мабуть, і мог би повернуться, але я віддаю собі адказнасць тим, що мені там затрымаюць адразу ж. Я ще буду у зоне у гэтай ісці памежнай, паміж одной краінай і другой, мяне ўжо будуць чакаць з того боку. Там якби люди, калі яны на гэта спасылаюць, што ім і на падставе гэтага яны атрымлівалі там і віды на жыхарства або там нейкія іншыя статусы, то якби пра што ўвогуле гаворка, калі вы там кажаце, што ай-яй, нам забараняюць ездзіць у Беларусь. Хочаце Беларусь, едьце, жывіце ў Беларусь. Якби я такога меркавання прытрымліваюсь. От, а дівчинка, з якою ти не порозумівся, то сиділа 2 роки за свої переконання. А з якою ким я там не порозумівся? То сидів 2 роки. Не напишите про кого вы, бо з тих, кого я ведаю, з ким я не порозумівся, нема тих, хто би сидів у турмі у вас. Мабуть, ви з кимсь мені або дівчинку эту блитаєте. В Білорусі ще є смертна кара? Є. В Білорусі ще є смертна кара. І я під гэты артикули підходжу. Па-па-па-па-па. Потому что, по-перше, я проходил терминовую службу у
Збройних силах Білорусі. І зараз я, Наталя, пишу, вам откажу. Праходзіў у тэрміновую службу ў Збройных сілах Беларусі, і па уставе гэтых самых збройных сілаў я не маю права прымаць удзел у узброеных фармаваннях на тэрыторыі іншых дзяржаў, акрамя Беларусі. А я прымаў. Ось так. Кажуть, насрав на гэту зеленую кніжку і прыняў удзел у узброеным фармаванні на тэрыторыі іншай дзяржавы, што прыраўніваецца да дзяржаўнай зрады і караецца да самай максімальнай ступені пакарання, а датычнай Беларусі гэта смяротная кара. Таму я расстрылянт. Ёсць ухілянты, а я расстрылянт. Ось, таму павяртацца ў Беларусі, Беларусь тога выгляду, якая яна ёсць зараз, ну, мне не тое, што небяспечна, мне нават не цікава. Таму што нават калі там зарывацца, напрыклад, у Беларусь там пагудзець, там, кажуць, ёбла пабіць мусарам, ну, пакуль што там няма такой перспектывы, там хутчэй пакуль што мне надаюць. Ось, таму што іх больш, яны зараз досыць так моцна стаяць на нагах, карная гэтая машына працуе, все там напалоханыя, ось, ну, у 25-м годзе будуць выбары праз год. Таму, мабыць, там што-небудзь, якія-небудзь рухі пачнуцца, да таго ж яшчэ, мабыць, тут во краіне што-небудзь такое, які-небудзь пераломны момант настане, што Расія пачне там прайграваць і губляць гэтыя самыя пазіцыі і палітычныя, і інфармацыйныя, і уплывовыя, і тады, мабыць, у Беларусі што-небудзь там падвіжаваць, як кажуць. Для таго ж я, мабыць, там яшчэ падлікуюся, прыбяру, падлікуюся і больш баяздатны. І мне будзе цікавей штосьці двіжаваць. Бо калі ты штосьці не можаш па фізічным сваім стане, не вельмі цікава двіжаваць. Калі ты ўсё можаш па сваім фізічным стане, ну, цікава двіжаваць. Так, пра ту дзяўчыну, я не ведаю. Я гэтую дзяўчынку, з якая там штосьці нейкую лухту несла, мабыць, яна і сидзела на хіміі, але ўласна я яе не ведаю, асабіста я яе не ведаю, не бачыў ніколі. Таму не маю жалю да такіх людзей, якія спрабуюць мне штосьці даказаць. Прычым штосьці казачнае. Ось. Так, что серьезно, так, расстрельная статья, все, я расстрелянт. Тут вот зеленочкой мне помажить, и там сзаду зеленкой помажить, с ПМ у коридоры, там специально есть коридоры расстрельные. Идешь по коридору и не ведаешь, коли у тебя стрелять, и сзаду голову ПМ, и мозги там на вылет. Класс. Ось, ну мы будем, коли раптам я даруся там да ўлады, мы будем просто вешать. Просто вешать. Ну, згадаем даўніну, узгадаем нюрнбергскія працэсы 46-го году. Плошча, дарэчы, гэтая самая, яна ж плошча незалежнасці. Была плошча Леніна, зараз плошча незалежнасці. Яна все яшчэ засталася у Менску, там трошки змянілася ў выглядзе. Але, думаю, так, трупы на віселіцах там будуць ок выглядаць, як і ў 46-м. Таму падвіжуем яшчэ там. Так, та все гаразд, я просто пригадала її, бо для мене сидіти за свої переконання, то заслуговував. Я не знаю, чи я б так змогла б. Ну, сидеть. Сидеть можно по-разному. Можно
Можна сидзець, таму што ты, ну, умоўна кажучы, ебанько і не можаш сказаць, што не. Бо звычайна, калі абіраць паміж сидзець і не сидзець, лепш сказаць там неправду і не сидзець, чым сказаць праўду і сидзець, пры тым, што сидзець у Беларусі досыць небяспечна. Бо ты можаш выйсці адтуль папросту інвалідам, можаш увогуле не выйсці. Таму што я вам нагадаю, што ёсць такія артыкулы, як непадпарадкаванне кіраўніцтву калоніі, напрыклад, за які табе папросту тэрмін могуць накідваць бясконца. Просто бясконца. Ты можаш сидзець бясконца. І калі папросту ўсе гэтыя калоніі не былі там перапоўненыя, і праз гэтую рэпрэсіўную машыну не трэба было новыя кадры прапускаць, каб яны таксама выходзілі запалоханымі і з думкамі я больш туды не хачу і нічога, і таму нічога проціпраўнага рабіць не буду, гэта зручна, каб тых людзей, якія прайшлі праз гэта, было больш. Калі б было б незручна, то папросту тыя, хто хаця б раз прысеў, яны папросту не выходзілі, іх бы там трымалі, ім бы накідвалі б тэрміны за непадпарадкаванне, за парушэнне там якога-небудзь парадку і гэтак далей. Ну, тое ж самае, што ў мяне было ў гэтай самай. Калі я служыў, у нас была хуба, так звана, гауптвахта, і мы караулы час ад часу неслі. І там сидзелі такія, якія там штосьці там агрызнецца на начальніка гэтай гауптвахты. Ну, 2-3 сотняў атрымай зверху на свой тэрмін, які ты ўжо маеш. А там яшчэ зрабілі так, што калі раней тэрмін, які ты праводзіш на губе, уваходзіць у твой тэрмін службы, то потым зрабілі, што гэты тэрмін, які ты сидзіш на губе, не ўваходзіць у твой тэрмін службы. Ось, і памятаю, быў выпадак, калі я там нёс гэтую караульную службу, там адзін такі дзембель сидзеў і кажа, ось там у хлопцаў у часціне там 94, 93, ну, дні лічаць там. 94, 93, 92, а я тут сижу, у меня 93, 94, 95. Потому что его толькі прыбаўляецца. З кожным днём на гауптвахце дні да звальнення толькі прыбаўляліся. Таму і ў беларускіх турмах можна сидзець просто бясконца. Было б жаданне. Які у вас конкурси цікаві в цьому вашому КГБ? Я був, до речі, у КДБ у 2001 году мене викликали як свідку по факті вибуху на території російської амбасади у Менську. Тоді 2 гранати залетіло на територію амбасади РГД-5. Одна вибухнула, одна ні. І мяне ось выклікалі як сведку, але я быў падазроным, таму што калі я там быў у Маладым фронце, гэта арганізацыя такая, быццам бы, была партыя была партыя Беларускі народны фронт адраджэння. То есть пры ёй была маладзёвая арганізацыя Малады фронт. Я ось у ёй быў там пэўных кіраўнічых органах, і ось калі там кагосьці з гэтай арганізацыі дапытвалі ў Клецку, это горад такі, я нават не знаў, што у нас, не ведаў, што у нас у Клецку арганізацыя ёсць. Ось там, калі кагосьці дапытвалі, пыталі, а ці не мог ось Іван Тамашевіч з Менску гэтага зрабіць. Ось, але позву мне далі ўжо як сведку, а не як звінавачванаму, тому што калі б далі як звінавачванаму, я б без адваката мог і не з'яўляцца. Але якщо ты не сведка, то адвакат табе не абавязковы. Ось таму КДБ такое. Прынамсі тое КДБ, якое дапытвало мяне тады, мяне 17-гадовага тады, было вельмі смешнае. Зараз, напэўна, яно больш такое, прынамсі, датычыцца справ, якіх разгляд, яно больш сур'ёзнае. Калі браць вось гэтыя дзяржаўныя зрады, экстрэмізм і гэтак далей, з так званымі палітычнымі абыходзяцца вельмі жорстка.
наўмысна жорстка. Там, напэўна, не затрымліваюць так гэтых бандитаў, якія там серыйных забойцаў, напэўна, так не затрымліваюць, як затрымліваюць палітычных. Таму ось такая ось справа. Чагось мяне такі паралелі пішлі Беларусь з Чечнёю тэперашнюю, якісь канцлагер. Ну, так там, по факту там так і ёсць. По факту там такі ось канцлагер. Да яшчэ на Белсаце, Белсат гэта памыйка полная, там ідзе такі шэраг праграм «Архіпелаг Белах» называецца. Я не глядзеў, але там штосьці, напэўна, пра гэта, але параўнанне такое досыць яскравая, калі можна так сказаць. Так Наталля, асабліва турмы, які іх є, то не тільки страшно і моторошно про це думати. Ну, КДБ ж старі совкові традиції в плані політичних. Ну, да, там нічого не змінилося. І до того ж ще і команди є до того, щоб їх затримувати максимально жорстко. І приймати максимально жорстко, бо подчас тих же протестів у 20-му всіх просто максимально жорстко прям затримлювали, обиходилися з усіми максимально жорстко. Не про які там прави чоловіка, там прави вогулі винувачуваних, бо ти лічишся невинуватим, покуль не доказано адваротне, там про гэта вогулі. Таму там насамрэч быў жах. Я як чалавек, які не даехаў до турмы, тому што з другой спробы мяне папросту хуткая дапамога забрала, але 8 гадзінаў такіх 8 гадзінаў майго жыцця былі побач з гэтымі людзьмі, якія праводзілі гэтыя самыя затрыманні. У ноч з 11 на 12. Увечар 11 мяне прынялі. Ёсць відэа, дарэчы, у Ютубе і на ТикТоку, як мяне прымалі. Разам з маім Логаном. Логану то похуй, яму не больно. А ось мне было досыць боляча, насамрэч. Ось таму ось такія ось справы. Так, ну і на гэтую тэму больш, я бачу, няма каментароў, таму працягнем апошняя тэма, самая смешная, самая цікавая, ад якая, правда, была ўжо на пачатку тыдня, аж, ну, мяне ад яе просто так бомбіла, що ви собі не уявляєте. Тому що, ну, просто як беларуса, і ось, ну, ось гэтым усім мяне просто бомбануло. Я нават загугліў гэтую тему. Я меў нейкае сваё уяўленне, як там адбывалася ўсё ў гэтай гісторыі, пра якую зараз будзем размаўляць. Але мяне там просто быў падпал. Можна было касмічную праграму, калі ось там пад пердак пад мой штосьці падкласці, там нейкія теплоабменныя энергетычныя якія-небудзь рэсурсы, можна было б касмічную праграму запускаць сваю ўласную. Так, лета 20-го року было спекотно в Беларусі, мы дивились, це було жахливо. Ну, я приймав у цьому уділ. Це було, там реч, жахливо. Так, Тихановская. Светоч беларускіх вачэй. Самапрагалошаная лідерка беларускіх дэмакратычных сілаў, яна ж лідар невядома чаго. Святлана Тихановская на пачатку тыдня ці наведвала, я так і не зразумеў, ці яна наведвала Арменію, ці надавала інтэрв'ю папросту там нейкаму армянскаму выданню. Ну, не было пра гэта сказана. Але Светлана Тихановская сказала, что Лукашенко дрэнны, потому что ён надаваў зброю Азербайджану, при тым, што ў яго было пагадненне па АДКБ. Ой, тут штосьці мне тут тыкток, штосьці тут запілікала, штосьці такое ў тыктоку. Ось, таму што ёсць АДКБ, там аб'яднаныя, там штосьці карацей такое расійскае НАТО,
Ось куди виходять країни, які так ці інакше, ну, будемо щиро казати, підпорядкуються Росії, до яких відносилася і Арменія. Ось, і Світлана Тихановська сказала, що Лукашенко дренний, і він гандляваў зброяй з Азербайджаном, при тым, што ён у АДКБ з Арменіі, а Арменія, яна варагуе з Азербайджаном. І ось дзякуючы таму, што Лукашенко такі дрэнны, Азербайджан павярнуў на Горны Карабах. Ось, і чаму мяне ад гэтага падгарэла, просто я просто меня просто бомбило от этого всего, потому что я не разумел, як можно быть настолько быдлячым политиком. Ну ладно, яшчэ, як можно быть настолько быдлячым политиком, каб падтрымліваць Армению у пытанні Нагорнага Карабаху у выглядзе Тихановской, я яшчэ могу зразумець. Але як можно быть быдлячым падтрымшчыкам гэтай быдлячай палітыка гэтага быдлячага. Вось гэта у мяне у галаве не ўкладалася. Таму што быццам бы вось усе беларусы, якія былі супраць Лукашэнкі, гэта мае быць некая навуковая эліта, як гэта называюць іх, выскачыла з галавы гэта слова. Інтэлігенцыя. Інтэлігенцыя. А по факте атрымліваецца просто быдлота. Таму што я не разумею, якім трэба быць быдлом, тупым просто. Каб перад тым, каб даваць каментар пра тое, што Азербайджан адабраў у Арменіі Нагорны Карабах, і гэта ёсць дрэнна, як можна быць так настолькі быдлячым, настолькі тупым і адбітым быдлам просто, не разумеючым нічога ўвогуле ў палітыцы. І казаць ось такое. А потым вы кажаце, а чаму гэта яна толькі там у 20, там амаль што у 23-м годзе узгадала, што Крым гэта Украіна. І штосьці мне падказвае, што гэта як з той маўпай. Малпу, якую папросту, або там папугай, якога папросту навучылі паўтаряць тое, што патрэбна паўтаряць. Крым Украіна. Ось, і я загугліў нават, бо я ўжо пачаў уяўляць, што, мабыць, я штосьці не так у гэтай гісторыі ведаю. Але я загугліў Нагорны Карабах. Так, там у Нагорным Карабаху пражывалі дзесь 50/50 армяне і азербайджанцы. Пачалося ўсё яшчэ у 89-м годзе, калі там пачаліся нейкія рухі. Ну, яны пачаліся тады амаль што па ўсім савецкім звязе. Ось. І ў 91-м пасля падзелу Нагорны Карабах адышоў да Азербайджану і лішыўся тэрыторыяй Азербайджану. Тады там армяне пакрыўдзіліся, потым там штосьці адбывалася, і за дапамогай расійскіх зброеных сілаў Арменія аджала Нагорны Карабах у Азербайджана. І тады там досыць багата азербайджанцаў паз'язджалі з самого Нагорнага Карабаху і павыязджалі з самой Арменіі, хто там пражываў. Карацей, такі нацыянальны канфлікт быў досыць сур'ёзны. І Нагорны Карабах не быў вызнаны нікім там, акрамя там толькі што там прыхільнікаў Расіі. Калі там тое ж самае Косава, ці там, што там яшчэ гэтую, потом падчас гэтага падзелу Югаславіі там яшчэ такія дробныя краіны з'яўляліся. Калі гэтыя краіны яшчэ нейкія, ну, такія досыць сур'ёзныя граўцы на палітычнай арэне вызнавалі, то Нагорны Карабах ніхто не вызнаваў. Яго вызнавала толькі Расія, і то там, як гэты Нагорны Карабах быў такой квазідзяржавай. На кшталт гэтых ДНР, ЛНР. І зараз Азербайджан, калі там Расія вывела адтуль свае войскі. Так, штосьці мне понял, що тут. Так, гадзіна прайшла, і больш за гадзіну нельга... ну да. І больш за гадзіну нельга ў тыктоцы эфіры шпарыць.
Ну, нічого. Ми зараз перезапустим. Оп. Оп. Ну, гадзіну. Нельга больш за гадзіну. Ты кто? Це китайцы гэта. Все их короткое. Люди короткие. Память короткая. Ось. Я нават загугліў гэта все. Ось так вось гэта адбывалася. Потому что, ну, реально, я не разумею, як можна быць настолькі тупым, каб вось такое казаць. Але, ну, ладно, там тупы палітык. Людзі, якія падтрымліваюць, яны реально такія тупыя і быдыляшыя. І ўсё гэта нагадвае, ось гэта реально, ось, калі ты кажаш так, як табе зручна. Калі ты даеш інтэрв'ю якому-небудзь там армянскаму выданню, каб выглядаць добрым у вачах армян, трэба казаць штосьці добрае пра армян. Тому што Лукашенко дрэнны. Ён прадаваў зброю Азербайджану, каб Азербайджан змог аджаць Нагорны Карабах. А крымцы гэта Украіна. Калі даеш інтэрв'ю якому-небудзь украінскаму каналу або там якім-небудзь там нацыянальным рухам, кажа, што Крым гэта Украіна. Потому что, ну, нельга нацыяналістам казаць, што Крым не Украіна. Потому что нахуй пашлюць. Ось, але пры гэтым, калі пытаюць, а чаму гэта ваш муж Сярожа, які з выявай, з фотаздымкам якога на папцы вы лётаеце там па ўсіх краінах, якіх толькі можна, і трымаеце гэтую папачку з выявай гэтага ебала. Ось, а чаму ён у незаконны спосаб перабываў у Крыму ў свой час, калі Крым ужо быў тымчасова акупаваны? А адказ просты. А мабыць, яму просто так было зручна. Ну, зручна так было, разумееце? Было так зручна, таму мы просто взяли і парушылі законы Украіны. Ну, просто зручна. Гэта ж тое ж самае адбываецца і зараз. Што зручна сказаць, што Крым Украіна, я кажу, што Крым Украіна. Калі Сергею Ціхановскаму, гэтаму быццам бы палітвязню, было зручна наведаць Крым, заехаўшы туды з тэрыторыі Расіі. Ну, так просто зручна. Калі зручна казаць, што Лукашенко дрэнны і дапамог Азербайджану аджаць ягоную законную тэрыторыю у Арменіі, ну, таму што зручна. Таму што звычайныя гопнікі, таму што гопніку незручна працаваць, яму прасцей там у якому-небудзь цёмнаму пераходзе гопнуць якога-небудзь лоха на тэлефон і потым гэты тэлефон дзе-небудзь на рынку прадаць, таму што яму так зручна. І па сутнасці вось гэта і ёсць уся вось гэта тое, што называюць зараз беларускай апазіцыяй, якая робіць папросту тое, што ёй зручна. А калі казаць яшчэ прасцей і ўжо больш такім прямым тэкстам, якая робіць тое, за што атрымлівае грошы. І неважна, гэта грошы непасрэдна расійскія, або гэта грошы еўрапейскія і гранты. І з боку еўрапейскіх всялякіх арганізацый я б пераглядзеў свае фінансавыя магчымасці і пераглядзеў, каму вы даеце гэтыя грошы і пра што яны заяўляюць на палітычным, скажем так, на палітычнай арэне. Ось, таму што як бы то якая-небудзь еўрапейская арганізацыя, якая там падтрымлівае нават дэмакратыю, калі перад ёй паставіць пытанне менавіта такім чынам, што а вы бы далі грошы палітычнай сіле, якая кажа, што Азербайджан незаконна завалодаў Нагорным Карабахам. Вось ці далі б вы грошы гэтай арганізацыі. Калі паставіць пытанне менавіта вось у такім ключы, то, напэўна, такіх арганізацыяў знойдзецца вельмі-вельмі мала. Або калі запытаць, а ці лічыце вы, што калі зручна, можна парушаць законы Украіны і заязджаць у Крым у незаконны для украінскага заканадаўства спосаб. Ці лічыце вы, што гэта норма, і ці лічыце вы нормай выдаваць грошы тым, хто лічыць менавіта так. І чамусьці ніхто вось гэтыя пытанні
не задае. Калі выдае грошы, вось гэтым самым ёсць такое слово французскае, напэўна, каміваяжора. Гэта такія людзі, яно з'явілася дзесь там у сярэднія стагоддзі. Гэта людзі, якія вось хадзілі і яны як барахолка. У іх шмат усяго, як такая рухомая крама 1000 дробязяў. Калі ў яго ёсць амаль што ўсё. Такія бытавыя тавары, і ён ходзіць папросту там і вось гэта ўсё прадае. Вось, і такіх людзей называлі каміваяжоры. І вось беларуская гэта быццам бы апазіцыя, гэта вось такія вось каміваяжоры, у якіх зашмат усяго, прычым гэта смецце нейкае, ну, умоўна, скажем так, смецце, гэта все ж таки патрэбныя нейкія тавары. Ось, але адныя могуць супярэчыць іншым. Бо камусьці там, напрыклад, патрэбны там запалкі, а камусьці там, напрыклад, вогнегаснік. Ось, і каму што зручна прадаваць, яны таму тое і прадаюць. Ну і каміваяжоры яны так і працавалі. Просто прадавалі все, што можна і як мага больш. І беларуская апазіцыя у выглядзе вось гэтай самай Ціхановскай там і Шайкі-Лейкі, іхняя, яна займаецца менавіта вось гэтым. Яна папросту прадае той самы, калі можна гэта так назваць, палітычны аўтарытэт, які яны самі сабе і надалі. Лідараў беларускай дэмакратыі. Якіх ні ад лідараў, ні ад дэмакратыі, ні нават ад беларускай мала што ўвогуле маецца у багажы. Так, ну давайте зараз тады ўжо і вашыя каментары пачытаем. Зараз я вадичкі мінеральнай. Дарэчы, мінеральная вода, реклама. Хвілінка невялічкая реклама. Хочу падзякаваць кампаніі украінскай Апілля. Яна робіць піва, ну, здаецца, не вельмі якаснае, але я яшчэ пераканаюся ў гэтым асабіста. Кампанія Апілля выпускае таксама газаваную воду, мінеральную, газаваную, негазаваную, сярэднегазаваную. Да мяне патрапіла сярэднегазаваная. Ось, і ёсць партыі, якія яны робяць не для продажу. Гэтыя партыі патрапляюць у зброеныя сілы. Да мяне патрапіла партыя, якая была накіраваная ў УГУР. Мне просто знаёмы кажа, што у нас вады, ну, зашмат, мы столькі не выпіваем. Калі табе трэба, я прывезу там колькі гэтых пакункаў. Ну, везі. Тут яшчэ у меня якраз праблемы былі з вадой, таму што іржавая ішла з крану. Дык вось, кампанія Апілля робіць гэтую самую воду, якую бескаштоўна перадае, там нават на этыкетцы напісана, што партыя не для продажу. І з чаго я раблю высновак, што яна перадае гэта ўсё бескаштоўна нашым ваярам, за што кампанія Апілля вялікая падзяка уласна ад мяне. Наконт піва я скаштую, пераканаюся або пацверджу тое, што піва не вельмі якаснае. Тады мець сваё ўласнае меркаванне на гэты рахунак і змагу ім падзяліцца. Але што датычыцца мінеральнай вады, досыць нармальная мінеральная вада, можна піць, я п'ю, яшчэ не памёр. Гэта так, хвілінка рэкламы для кампаніі Апілля. Так, адкуль тут пачаць? Так, звідки вона взагалі взялася, ким вона була до всіх подій? Яна була чоловіком, який голосував за Лукашенку у 2015 році. Ну, принаймні, вона так заявила сама, що у 2015 році вона голосувала за Лукашенку. Там і раніше вона голосувала за Лукашенку. Ввогуле на вибори мав ісці її муж Сергій Тихановський, але його затримали, відомо ж, ось, а її допустили до виборів просто тому, що не розглядали як некую там, некого кандидата. Ось, але там былі пэўныя падзеі. Ось, так сталося, що там 3 штабы быццам бы аб'ядналіся, але кіруючым
быў штаб не саме Ціхановскай, а Ціхановская была просто прадстаўніком, как той самой табуреткай, за якую мелі прагаласаваць всех, каму дакучыў Лукашенко. Кіравала там Калеснікава, якая зараз сядзіць, а Калеснікава была прадстаўніком штабу Віктара Бабарыкі. А Віктар Бабарыка быў пара-пара-пам кіраўніком Газпрому беларускага. Казаць, што ён не заангажаваны і не прадстаўляў інтарэсы Расіі, смешна. Я плюну ў твар таму, хто гэта мне зможа сказаць вось так вось твар у твар, што не, Бабарыка не быў заангажаваны Расіі, не быў завербаваны Расіі, не пераследаваў расійскіх інтарэсаў, вылучаючы сваю кандыдатуру на выбары ў 2020 годзе. Я так зраблю. Гэта 100%. Так. Дружына галоўнога беларускага апазіцыянера, які зараз сидзіць. Ну, галоўны беларускі апазіцыянер, гэта вы ўжо там тое ж самае, што яна лідарка беларускай дэмакратыі. Гэта ж з таго ж шэрагу гэтае самае надання гэтых званняў, калі можна так сказаць. Вона просто жыве в расійскай прапагандзе. Да яна не жыве в расійскай прапагандзе, яна стварае гэту расійскую прапаганду толькі на беларускую аўдыторыю. Таму што є большая частка пастоў на яе уласна. Ну, як бы уласна. Вядома, што не яна вядзе гэты тэлеграм-канал на расійскай мове. І чаму б гэта? Беларуска лідарка, блядь, беларускай дэмакратыі, светач усіх беларусаў піша па-расейску в сваім канале. Не па-расейску, выбачце. На языке своей матери. Вот так. Тому так себе кандидат. Так, ну завжди знайдуться тих, хто будуть за цю бомбу заклав Сталін, спеціально це зробив. Це про яку бомбу? Мабуть, там про щось це розповідали, а я пропустив. Щось таке чуло, що Лука таємно передав Азербайджану зброю і Вірменія відмовилася від візитів до Білорусі. Так, гэта было яшчэ ў мінулым годзе, калі не памыляюся, там гандляваў ён з Азербайджанам, там Арменія щосьці выказвала нейкія свае незадаволенасці на гэты конт, і там на некалькі візітаў афіцыйных дэлегацыя Арменіі не прыехала. Ось. А потым, калі сталася, што сталася, Арменія там зрабіла гэты запыт на военную дапамогу, што быццам бы на тэрыторыю Арменіі там уторгліся азербайджанцы, але ну, тут красиво соскочили там тым, што як бы, ну, а ніхто ж не прызнаў Нагорны Карабах часцінай Арменіі. Таму выбачце, калі ласка, нічым не можам дапамагчы. Так, мы також голосовали за Янукович. Ну, я за Лукашенко ни разу не голосовал. Ни разу. Я вось мог голосовать у яким 2005 чи 2006, яким там были выборы. 5-6 докладно не голосовал, 10 я так само не голосовал, як я не голосовал и в 15. Только в 20 я голосовал за Тихановскую, блядь. Больше просто не было за кого. Ось. Там ось так. До речі, а де син Луки? Ну, десь в Білорусі там. А його їх там багато. Ну, як багато. 3. Один там, здається, этой памежною службою керує. Другий не знаю. Третього він там з собою возить до Папи Римського. Ну, возив, принаймні, коли мав можливість потрапити до Папи Римського. Що то знайшло пороблено. Не знаю, до чого то. Гроші не пахнуть, а європейці люблять давати бабло, скільки вони палестинцям бабла давали, а що в итоге вийшло. Ну, так, тому що есть так сфери, у яких якби працюють певні організації. І вони працюють на уплив.
бо ім, ну, неважна каму пойдуць грошы, ім галоўнае, каб яны маглі за гэтыя грошы зрабіць справаздачу, і каб гэтая справаздача была максімальна ўплывовай. Зараз там Ціхановская ездзіць, катаецца, там нейкія прэміі, быццам бы неверагодныя прэміі атрымлівае, пра якія год назад ці там 2 гады назад ніхто не ведаў і ніколі не казаў. Тут от такую прэстыжную прэмію імя Васіля Пупкіна атрымала Ціхановская у Словаччыне, ну, кажучы. І такая прэстыжная прэмія, пра якую ніхто ніколі не чуў, пакуль Ціхановская гэтую самую прэмію не атрымала. Ось. Ебать мой. Гэтак же сама працуюць і всялякія еўрапейскія гэтыя арганізацыі. Каму далі грошы? А Ціхановская. А хто Ціхановская? А вот, наце, ось вам. Тэлеграм открывае там. Ціхановская паўсюль. Руки цісне там всялякім Столтенбергам. Ну, уже не пацісне. Так. Пан Ікс навчається в Пекіні? Чому в Пекіні? Ну ладно. Я вже подумав, що Апілля стала вашим спонсором. Калі Апілля стане моим спонсором, ось гэта, ось гэта. Оп, ось гэтая картка. Гэта картка. На якую вы можете, дарэчы, кінуць грошей. Это уласна моя картка, і гэтыя грошы пойдуць уласна мне на маё уласнае жыццё. Потому что я беспрацоўны, а беспрацоўны, потому что я не маю статусу в Украине. Ну, і калі не маю статусу в Украине, то і дазволу на працу я таксама тут не маю. А парушаць заканадаўства я ж не Ціхановская. І не Сергей Ціхановскі, які робіць так, як зручна. Я раблю так, як правільна. Ось. І таму я не парушаю законы Украины. Таму ось картка, дарэчы, і можете сюды закінуць грошей. Я буду вельмі ўдзячны. Ось. А Апілля не стала моим спонсором. Калі стане, я буду толькі, я тут зраблю дзе-нибудь. Не, ось тут вольны кут. Ось тут можна размесціць Апілля рекламу. Ось тут можна размесціць. І ось тут можна, вот тут можна размесціць рекламу Апілля. Ці такія два вертикальных таких баннеры Апілля можна ебануть, і яны будуць там постоянно. Можна там з якой-небудзь анімацыяй, каб былі, толькі хай фінансуюць. Я толькі за. Нічого не маю супраць Апілля. Ну, там, звычайно, там всялякія фавбеты, фрібеты, касмалоты я нахуй пошлю, а Апілля хай собі будзе. Добрую справу робіць. Так. Куди пан Гена пропав? У яго, напэўна, задача. Чалавек, як бы, калі што, ваенны. І там у яго, напэўна, ёсць нейкія іншыя справы, акрамя як там записываць там кружэчкі у тэлеграме або што-небудзь іншае. Таму, мабыць, пан Гена там і займаецца сваёй непасрэднай працай на дадзены момант. Так улаштаваны сама як ваенны. Так, далі, він в порядку, ну я мяркую, що так. То було до виборів Янука пороблено просто. А чому за порох це не промах? Якби до нього не ставилися, він свою функцію виконав в 14-15. Ну, мабуть, в 14-15 виконав, але далі щось пішло не по плану. І війна, яка там почалася не вельмі там на користь Порошенки була, і склади ніяк знікати стали ввогуле не випадково. Тому такое собі. Ну, до речі, от ви кажете про Порошенко, як можна проголосувати було за Порошенку, який був прем'єром при Януковичу? Це те ж саме, що, ну, для білорусів, це те ж саме, що проголосувати, там, скинуть Лукашенку і проголосувати, блядь, за Єрмошину, яка була керівником Центральної виборчої комісії, там, майже 30 років. Ну, менше, там, 20, там, з нечим.
якая лічыла для Лукашэнкі гэтыя адсоткі. Гэта то ж самае, што выкінуць Лукашэнку і прагаласаваць за Ярмошына. Гэта то ж самае было, што выкінуць Януковіча і прагаласаваць за ягонага прэм'ера, якога Януковіч прызначыў. Ну, гэта такая, так сабе ракіровачка, скажем так. Ну, але, ну, у гісторыі такое можа быць. Як кажуць, як казаў класік, калі яго можна назваць класікам, чужой пример, другим наука. Ось. То про Колю Луки навчається в Пекіні. Ну, я не знаю, напевно. Я не чув, наприклад, що він там є. Я не думаю, що він в огулі де-небудь за межі Білорусі виїжджає, тому що там, напевно, коли що там булками можна арматуру перекусувати. Настільки там все стиснуто. Я не знав, що багато синів Луки, тільки про одного чула і бачила. Там його 3 їх. Хто там такі вони всі? Гневные. Один там давно уже памежнай службай кіруе, там другі там таксама нейкія бізнесы аджаў і кіруе. Коленька яшчэ толькі там да бізнесу і дарос. Я так і зразумела, дзякуй за іх. Ну, нема за што. Віктор Дмітро Мікола, це яго діти по Вікіпедыі. Так? Так тады не было більше за кого. Ну, всюди було за кого. Ну, у 90 якім там 94-м, калі былі выбары ў Беларусі, таксама было як бы за каго. Але прагаласавалі за Лукашенко. Тады. Адзіныя выбары, на якіх Лукашенко перамог. Это былі выбары 1994 года у Беларусі. Так, у березні 22-го року після вторгнення Росії в Україну Австралія та Японія запровадили персональні санкції проти Віктора Лукашенка. У травні того ж року санкції проти Лукашенка вела Нова Зеландія. Ну, я ж кажу, один там нейкі бізнеси поджимав і імі кірує, один памежнай службай кірує, а одного ён з собою возить. На вертолете катае і в натовскую форму пранаў у 20-м годзе. Можете вы Колю выкрасці і вымагаць і выкуп. Там шпіца можна выкрасці і вымагаць выкуп. За шпіца, мабыць, больш. Можна будзе яшчэ гэтых, як эколагаў гэтых падключіць за шпіца. Этих гринпісаўцаў. Шпіца прасцей выкрасць, напэўна. Дмітро пачесны консул Эфіопіі ў Беларусі. Гэта з Вікіпедыі, напэўна, інфармацыя. Ну, адно кіраваць, скажем так, ну, не напрямую кіраваць якім-небудзь аджатым бізнесам і быць там нейкім консулам для Беларусі. Так, два пальцы, як кажуць. За нього проголосували збільшого зла. Отак тоді такі були кандидати, що мама не горюй. Якось так. Ну, лепш, чим Бойко, напевно. І що Яценюк, здається, був. Я не пам'ятаю, хто там ще був. В 14-му годі. В 15-му. На виборах в Україні. Я не вірю. Цікавився політикою. Тим більше ще і заміжний. Ось так, ну, бачу, що нема більше питань, по 3 години і так ми з вами у ефірі. Ну, давайте зараз я таку завершальну промову скажу, а ви, коли що, то можете яких-небудь питань, темам яких-небудь для обміркування ще накидати, і коли що, я там все розповіду. По-перше, коли у вас є які-небудь там особисте, мабуть, питання, зверху, прямо з моєю головою, як німб, коли що, можете побачити, це мой телеграм, можете туди написати, я вам обов'язково відповіду. Питання має отримати мой відказ. А потім ось гэта картка. Бачите, гэта картка, у тиктоці вона ілюстрована, як і мой німб. Ось, тому на гэту картку можете перерахувати гроші, коли у вас є гроші, які вам не патрэбны. Калі у вас ёсць грошы, якія вам патрэбны, лепш іх сюды не перарахоўваць, не пералічваць.
калі ёсць непатрэбна і вы хочаце мне дапамагчы як беспрацоўнаму яшчэ нават не адбыўшамуся уцекачу, украінскую біжанцу, можете кінуць сюды ёсць мне грашэй. Я буду вельмі рады і задаволены. Мабыць, нават слезу пушу ад радасці. Ось такія людзі ў Украіне шчырыя і ўдзячныя. Ось. Да таго ж, бескаштоўна, абсалютна, толькі сягоння. Бескаштоўна вы можете паставіць упадабайку. Паставіць падабайку, зрабіць рэпост, падзяліцца гэтым відэа, гэтай трансляцыяй з сваімі там братамі, сёстрамі, дзядзямі, цёцямі, кумамі, хто там яшчэ ёсць, дрэвах шарю. Ось, там вы можете падзяліцца, зарэпосціць, там нейкія сацыяльныя сеткі закінуць, калі вы лічыце, што тут абмяркоўваецца тое, што варта чуць больш, чым той колькасці людзей, якую я зараз бачу у акенцы злева пад надпісам колькасць гледачоў. Ось, таму вы можете гэта ўсё рэпосціць. Яшчэ вы можете пісаць каментар. Па-першае, я вам дзякую за тое, што вы стваралі інтэрактыў, пісалі свае пытанні ў чаце, але важна яшчэ пісаць каментары пад відэа, таму што толькі дзякуючы каментарам, лайкам і рэпостам алгарытм Ютуба разумеюць, што гэтае відэа цікава хоць камусьці, акрамя таго, хто яго робіць. Ось, і прапаноўвае рабіць як мага большай колькасці людзей гэтае відэа паглядзець. Так працуюць, на жаль, алгарытмы Ютубу. Таму лайк, подпіска, рэпост і потым каментар з 7 словаў дзеля таго, каб алгарытмы Ютуба прасоўвалі гэтае відэа і паказвалі яго як мага большай колькасці. Так, в прынцыпе, ўсё. Сьогодні дуже эмацыйна, але це добре. Симоненко балотовался в 14-м. Прикиньте, я не знаю, кто такие. Я живу на улице Семиренко. Или Семиренко, это же не Симоненко, правильно? Я не думаю, что на имя там того, кто балотовался в 14-м, у меня тут улицу у Киеве назвали. Ну, Царьов, то зрозуміло. Перший раз на стрімі, розумію все, що кажете. Дякую за вашу позицію, було приємно тут бути. Заходьте яшчэ, так само вельмі рады, што гэта беларуска-украінскае кам'юніці шырыцца. Мабыць, калі все будзе так працягвацца, я буду рабіць яшчэ стрімы на украінскай мове. Ось, бо калі слухаюць там збольшага гэта украінцы, чаму б не рабіць там якасці выключэнняў якіх-небудзь, просто для того, каб пашыраць свае лінгвістычныя, скажем так, здольнасці, не рабіць стрымы на украінскай мове. Ой, давайте так. Колькі там звычайна глядзіць. Зараз, каб не быць, скажем так, галаслоўным, мы зойдзем на наш канал на Ютубе, на мой. Откроем вкладку трансляции, поглядим, колькі там. Ось, апошнія 3 трансляции, 66, 54, 54, это по проглядах. Поглядим, колькі там подобаек стоїть. 15 передапошний стрим, передапошний 19 и передапошний. Ось я додав і 16 стало. Значить так, калі гэты стрім, який зараз, набере, ну давайте так, 150. Калі гэты стрім набере 150 праглядаў і больш за 25, хай будзе 25, больш за 25 падабаек, наступны эфір я раблю на украінскай мове. Ось так мы зробім, такі челлендж, як то модна казаць. Ось, калі 150 праглядаў і 25 падабаек. І наступны стрім
простий день. Українська мова у чаті. Ну, не тільки в чаті, бо сьогодні там і так тільки українська мова. Ось, але і з ваших, так сказати, блакитних екранів до вас буде доноситися українська мова від былого білоруського доброохотника. Все, домовились. 150 проглядів, 25 подобаєк. Вогулю, все реально, все досить просто виконати. Тому дякую, що дочекалися, по-перше, не глядячи на те, що і електричності не було, і там, тому я спознився, і дякую, не ведаю чому, що так раніше, от на півгодини, чим там по графіку мені дали світло, дякую, що дочекалися, що нікуди там не побігли, там бухати, ці там яще. Писати ви можете на будь-якій мові. Я розумію і українську, я чудово розумію українську мову. І якщо навіть є слова, які я які я на українській не розумію, це взагалі не складно, бо я можу якби з цього, як його, сенсу фрази, я можу зрозуміти, що то чи інше слово означає. Тому взагалі немає складнощі для мене розуміти українську мову і читати українську мову. І розмовляти я можу українською мовою досить вільно. Тому пишіть будь-якою мовою, окрім трофейної. Бо на трофейної можуть писати тільки ті люди, які не володують ні білоруською, ні українською, але підтримують наші з вами ідеї, для яких Крим – це країна. Тому 150 переглядів, 150 переглядів, 25 подобайок і наступний стрім в цілому від мене українською. Дякую за те, що були в цей вечір з нами. Слава Україні і живе Білорусь!